Пусть будет это ваша погоня с конем, но чтобы на щите обязательно была наша пятиконечная красная звезда. Гэта будзе праблемай. Але факт застаецца фактам. Вот яны ўспрымаюць чырвона-зялёны сцяг як свой. Літаральна мора бел-чырвона-белых сцягоў. Так ці амаль так рабілі ўсе. Мы зараз... 90-е forever. 19 верасня 91 года на мапе свету з'явілася новая краіна – Рэспубліка Беларусь. Уласна, Беларусь дэ-юрэ была незалежнай ужо некалькі тыдняў з 25 жніўня, але вось менавіта ў той дзень назва БССР была змененая на Рэспубліку Беларусь. І ў той жа самы дзень дзяржаўным сімвалам Беларусі стаў бел-чырвона-белы сцяг, а таксама герб пагоні. Я для нашых маладых слухачоў проста дам такую кароткую рэтраспекцыю, што адбывалася. Гэта падзея адбылася на нечарговай сесіі Верховнага Савета. За дзень да гэтага выканаўца абавязкаў старшыні Верховнага Савета Станіслав Шушкевіч быў абраны паўнадзейным старшынём Верховнага Савета. Між іншым, ён канкураваў за гэтую пасаду з Вячеславам Кебічам і набраў больш галасоў, чым Вячеслав Кебіч. Кебіч хацеў стаць старшынём, але яму не хапіла галасоў. І вось той момант, што Шушкевіч быў абраны старшынём Верховнага Савета, ён, безумоўна, станоўча паўплываў на то, як ішла сесія, і ён актыўна спрыяў таму, каб пагоня і бел-чырвона-белы сцяг, спрыяў як спікер, былі дзяржаўнымі. Але не толькі ён. За некалькі дзён да гэтага на просьбу Зенона Пазняка пераважна мастакі суполкі пагоня зрабілі такую, разгарнулі выставу ў фае перадавальнай зале, якая была прысвечаная гістарычнай рэтраспектыве пагоні і бел-чырвона-белага сцяга. І вось дэпутаты падыходзілі, для многіх гэта проста было адкрыццё, што, аказваецца, пагоня гэта не проста там нейкі герб, які БНФ выносіць, а там стагоддзі і стагоддзі. Тое ж самае тычылася і бел-чырвона-белага сцяга. Это сцяг, так сказаць, не адно дзесяцігоддзе меў, а не толькі там з 88 года на мітынгах БНФ. Словам, мы так падрыхтавалі, это быў дэпутатам, падрыхтавалі такую грамадскую думку ў межах дэпутацкага корпусу. Хаця настроі былі далёка неадназначныя. Памятаю, як адзін дэпутат, ветэран, калі ўжо, так сказаць, удалося там уламаць, здаецца, Валентин Голубев, там Трусов Олег былі. І вот он кажа, говорит, ладно, хлопцы, он по-русски говорил, ладно, хлопцы, я согласен, пусть будет это ваша погоня с конем, но чтобы на щите обязательно была наша пятиконечная красная звезда. Ну і галасаванне ішло вельмі цяжка, давялося нават мяняць канстытуцыю, уносіць паправку канстытуцыю, вынимаць адзін артыкул адтуль. І не з першага раза вось пагоня і бел-чырвона-белы сцяг былі прынятыя голас у голас. Юра, вось якое значэнне, на твой погляд, мела тое, што вось тады Беларусь атрымала нарэшце як дзяржаўнымі гэты нацыянальны сімвол? Ну, это мела, безумоўна, вельмі важнае значэнне. І асабліва это мела значэнне ў агульным кантэксце. Бо справа ў тым, што так ці амаль так рабілі ўсе. Скажем, балтыйскія краіны, вярнуўшы незалежнасць, яны як бы і сімвалічна яе вярнулі, у тым сэнсе, што яны вярнулі свае сімвалы, якія былі у іх міжваенны час. Тое самае зрабілі каўказскія краіны, Арменія, Азербайджан. Яны і як бы канстытуцыйна не проста выйшлі з Савецкага Саюзу, але яны як бы вярнуліся да той незалежнасці, якая ў іх была на пачатку 10-х гадоў 20-го стагоддзя, якая была потым знішчаная бальшавікамі. І адпаведна это было зроблена і на сімвалах. І ніхто, нават краіны, дзе можна спрачацца пра іх як бы там гістарычны радавод, кшталту Казахстану, все роўна савецкія сімвалы не пакінуў ніхто.
І в этом сэнсе Беларусь абсалютна натуральна зрабіла, калі перайшла на нейкі, прынамсі, іншы сімбаль, балазе, які меў пэўны гістарычны грунт і ізноў жа які быў сімбалем той рэспублікі, якая была створаная пасля расійскай рэвалюцыі. Так што в этом сэнсе Беларусь просто апынулася у нармальным рэчышчы, па якім ішлі ўсе вакол. І аднавіла гістарычную справядлівасць. Forever. Юра, вось калі я пачаў аналізаваць, як ішло галасаванне, вось гэтыя лічбы, я прыйшоў да такой, у нечым, можа быць, парадаксальнай, хаця не зусім высновы. Вось глядзі, 25 жніўня 91 года 260 чалавек, з іх там былыя першыя сакратары райкамаў, там абкамаў, генералы галасуюць за незалежнасць. Так, фактычна канстытуцыйная большасць, нават плюс яшчэ там 20 лішніх галасоў. 19 верасня за бел-чырвона-белы сцяг за пагоню не з першага раза набіраецца голас толькі столькі галасоў, колькі трэба было. Здаецца, 174 трэба было, вот іх і набралося. А ўжо праз месяц пытанне пра гімн нават не ўдаецца вынесці на сесію, не ўдаецца ўключыць парадак дня. І я вот калі прааналізаваў, я зразумеў, што калі б тады мы не вынеслі, апазіцыя БНФ не вынесла на гэтую нечарговую сесію гэтае пытанне пра герб і сцяг, то ні пагоня, ні бел-чырвона-белы сцяг, не гледзячы на тое, што ты вот казаў пра пэўную такую заканамернасць, што все так рэспублікі зрабілі, яны б ужо не былі прыняты. Што адбылося? Адбылося тое, што была номенклатура проста адшуняла ад вот гэтага страху пасля путчаўскага і аднавілася на сваіх, так сказаць, пазіцыі, стала сябе адчуваць упэўнена. Ніякія там мы выйдзем шчыльнымі радамі, ці магутны Божа, ці нешта іншае ў якасці гімна ім ужо было не патрэбна. У прынцыпе, я думаю, што частка з іх бы з лёгкім сэрцам вярнулася бы і вот да старых савецкіх сімвалаў. Вот мне здаецца, што вот гэты аргумент, што так зрабілі все, вот у тыя дні, так, пасля путча ён спрацоўваў, а далей ён ужо менш і менш аслабіваў, бо, у прынцыпе, ніхто з іншых былых рэспублік не вярнуўся да савецкіх сімвалаў. А Беларусь, так ці інакш, праз так званы, канешне, рэферэндум, так ён быў нелегітымным і гэтак далей, але яна вярнулася. Але, Сергей Ведаевич, вот эта ситуация, про якую ты рассказал 19 верасня, тут ёсць аспект, які ты прыгадаў, які насамрэч вельмі важны і вельмі паказальны. Ён паказвае, што грамадства, скажем так, прымае нават пад пэўным, скажем, штурхом, пад пэўным ціскам, тое, што да чаго яно гатовае. Бо ты сам сказаў, што, скажем, Рэспубліка Беларусь прайшло, што называецца, як па маслу. Абсолютно не было. І больш таго, Сергей, вот это вельмі цікавае, на мой погляд, это вельмі важны такі чыннік ввогуле всяго, што адбылося пасля 91-го году, эвалюцыя назвы і знікненне, поўнае знікненне в беларускім дыскурсе узусе моўным ранейшага ранейшай назвы Беларусія. Всё яна знікла. У Расіі вельмі шмат хто, як правіла, гавораць Беларусія. В Беларусі літаральна за некалькі гадоў Беларусь і толькі Беларусь, і ніяк інакш. І на ўзроўні Лукашэнкі, і на ўзроўні БНФ, на ўзроўні ўсіх. Вот тое, што легло, тое, што патрапіла, тое і в этом сэнсе Беларусію в Беларусі ніхто не забараняў. Не было заборонено, как-то вот это не принято, все, и мы приняли так. А со сцягам, з гербам, на жаль, все было складаней, бо справа не толькі у Лукашэнкі. Лукашенко, для него сцяг быў сімвалем памкненняў, інтэнцыяў многіх людзей, для якіх, прынамсі ў 95-м годзе, гэта быў сцяг не свой.
Ці быў для іх савецкі сцяг свой, можа быць, уже і не. Але вот этот сцяг, яны ўсё ж такі, многія людзі ў Беларусі ўспрымалі як сцяг апазіцыі, як сцяг БНФ. І таму так ці інакш, ва ўсякім разе, калі і большасць не прагаласавала, бо былі фальсіфікацыі, дык і не вельмі пратэставалі пасля замены. Forever. Юра, ну вот шмат гаворыцца і пішацца пра тое, што рэферэндум 95-го года і прызначаўся з парушэннямі Канстытуцыі законаў, і праводзіўся з парушэннямі Канстытуцыі законаў плюс фальсіфікацыі, і спрэчныя там былі лічбы, і што дэ юрэ герб, пагоні і бел-чырвона-белы сцяг павінны заставацца легітымнымі дзяржаўнымі сімвалямі, але ну, факт застаецца фактам. Все ж таки асноўная частка насельніцтва не пратэставала супраць змены сімволікі. Выходзілі актывісты БНФ, выходзілі актывісты дэмакратычных партыяў, але асноўная частка не пратэставала. Гэта адна, так сказаць, адзін бок пытання, а другі бок, глядзі, вось прайшло амаль 25 гадоў, чвэрць стагоддзя пасля таго, як былі зноў зменены дзяржаўныя сімвалы. І што мы бачым? Вось я на ўласныя вочы некалькі дзён назад, калі быў у Вільні на пахаванні каліноўскага паплечнікаў, бачыў, ну, літаральна мора бел-чырвона-белых сцягоў. Іх былі там, ну, сотні, калі не тысячы, адчуванне ввогуле, што іх было тысячы, ну, сотні яны былі дакладна. І ніводнага, напісаў бы ў блогу, і ніводнага бел-чырвона-белага сцяга, калі не лічыць вінок чырвона-зялёны. А потым зразумеў, што не зусім правільна напісаў, все ж такі адзін сцяг быў. Павінен быў там быць, я яго не бачыў, але ясна, ён быў. На лімузіне беларускага пасла, конечно, ён быў. Але вось там было шмат маладых людзей, якія нават не нарадзіліся тады, калі яшчэ бел-чырвона-белы сцяг і пагоні былі дзяржаўнымі, але для іх гэта якраз такі сцяг. Вот чаму так адбылося? Чаму вялікая частка гэта праглынула 25 гадоў назад, а зараз актыўная частка, мы бачым, і ў тым ліку асабліва моладзь, все ж такі бел-чырвона-белы сцяг і пагоню лічыць сваімі. Ну, таму што гэты культурны, каштоўнасны, як бы сказаў, нават ён больш, чым палітычны раскол грамадства, ён працягваецца, ён трывае. І в этом сэнсе, ведаеш, перспектыве, ты вот сказаў пра юрыдычныя як бы падставы, гэта будзе праблемай. Ну, зараз як бы все пакрывае як плітой як бы Лукашенко, ну, а вот не будзе Лукашэнкі. Я не думаю, што это пытанне, Сергей, будзе вырашана чыста юрыдычным ходам, што проста будзе скасаванае рашэнне 95-го году, скасаваны гэты рэферэндум. Я думаю, што это пытанне ізноў стане пытаннем як бы палітычнай барацьбы. І мне цяжка сказаць, як яно будзе вырашана, асабліва з лікам таго чынніка, што, ну да, вот Вільні чырвона-зялёных сцягоў не было, а на стадыёнах іх часта носяць заўзятары, маладыя заўзятары. І часта зусім не таму, што бел-чырвона-белы сцяг забаронены. Ну вот яны ўспрымаюць чырвона-зялёны сцяг як свой. І в этом сэнсе як бы вот склеіць, сшыць беларускае грамадства, скажем, под бел-чырвона-белым сцягам, это пытанне не проста юрыдычнага ходу у будучым парламенце свабоднай Беларусі, дзе будзе просто сказано, что вот давайте мы той рэферэндум як бы скасуем, прызнаем юрыдычна нікчэмным і вернемся. Так в гісторыі рэдка адбываецца, асабліва праз 25 гадоў пасля таго, як вот нейкая рэальнасць, яна ўжо як бы усталяваная. Юра, тут я з табою запярэчу некалькімі аргументамі, но вот апошні 25 гадоў рэальнасці я, ну, прыбавім яшчэ, скажем, 10 гадоў Лукашэнкі, скажем, 30 гадоў, так, там 35, это вельмі шмат. Але перад пагоняй бел-чырвона-белым сцягам у 91 годзе было ввогуле 70 гадоў гэтай чырвона-зялёнай, ці так сказаць, чырвонай савецкай рэальнасці. Гэта адно, а другое, сапраўды гэта будзе, так сказаць, не толькі юрыдычны акт, але вот што было недароблена пасля 91 года, я перакананы,
не было такой аргументаванай, настойлівай прапаганды сярод насельніцтва з гэтых каштоўнасцей. Бел чырвона-белага сцяга і пагоня. Многім здавалася, ну от прынялі, і яны будуць і навечна. А трэба было все ж таки весці тлумачальную работу. Это абсолютно нормально. Трэба было тлумачыць людзям, што гэта такое. Вось мусілі, так сказать, гэтым, конечно, займацца на дзяржаўным узроўні. Гэтага не было. Я думаю, што вось гэта якраз таки і будзе мэтай будучага, як ты сказаў, дэмакратычнага парламента і будучага кіраўніка дэмакратычнай дзяржавы, калі ён будзе прэзідэнт, калі захаваецца гэтая пасада прэзідэнта, магчыма, так сказаць, функцыі будуць зменены, магчыма, зусім яны будуць скасаваны, але, безумоўна, я вот веру і перакананы ў тое, што гістарычная справядлівасць у дачыненні да пагоні і да бел-чырвона-белага сцяга яна будзе адноўлена, бо народ з такой шматвекавой слаўнай гісторыі безумоўна павінен мець і годныя гістарычныя сімвалы. 90-е forever.